Пасля ўцёкаў Вітаўта з лёхаў крэўскага замку Ягайла актывізаваў свае кантакты з ордэнам, прычым яны выглядалі як дэманстрацыя дамоваздольнасці і лаяльнасці вялікакнязя літоўскага Ягайлы да ордэнскага кіраўніцтва. Прычыну такіх паводзінаў вытлумачыць лёгка. Ягайла дэманстраваў ордэну, што ён лепшы саюзнік, чым Вітаўт, і Ягайла выдатна разумеў, чым можа абярнуцца для яго саюз ордэна з ягоным галоўным цяперашнім ворагам, былым сябрам Вітаўтам Кейстутавічам. Таму Ягайла дэманстраваў ордэнскаму кіраўніцтву, што саюз з ім будзе больш выгодны, чым саюз з Вітаўтам. Толькі так можна патлумачыць тры ягоныя дакументы, выстаўленыя крыжакам на сустрэчы з хахмайстрам на востраве ракі Дубісы ў канцы кастрычніка 1382 года. Ягайла аддаваў ордэну тэрыторыю Жамойці ажно да Дубісы. Звычаем крыжакоў было браць дакументы на землі, якія яшчэ трэба было заваяваць. Ягайла абавязаўся хрысціцца на працягу 4 гадоў, хрысціцца ў каталіцтва, сам разам са сваімі падданымі. Ягайла абяцаў трымаць 4 гады перамір'я з ордэнам і дапамагаць ордэну яго войнах, а самому не весці ніякіх войнаў без згоды ордэна. Гэтыя дамовы, гэтыя абяцанні Ягайлы вельмі негатыўна ацэнены гісторыкамі. У прыватнасці вядомы даследчык Яраслаў Нікодэм напісаў, што выкананне тых умоваў, тых абяцанняў Ягайлы былі б сапраўднай катастрофай для Літвы. Але, як вядома, ордэнскае кіраўніцтва дало палітычны прытулак Вітаўту і абяцала яму падтрымку. Хохмайстер напісаў ліст да Ягайлы з просьбай вярнуць Вітаўту хоць бы частку бацькоўскіх уладанняў. І тут на Ягайлу нарэшце сышло азарэнне. Ён зразумеў сапраўдныя адносіны да яго асобы з боку ордэнскага кіраўніцтва. Раней ён спрымаў свае саюзы з ордэнам як роўнапраўнае партнёрства, а тут яму далі зразумець, што в ордэн ніхто яго ўровень з сабой не ставіць, так нейкі паганскі князёк. Яшчэ можна было зразумець прыніжальны прыём Вітаўта у ордэне, калі той уцёк туды. Успомні, як вялікі маршал яго запытаў здзекліва, чаму не прыйшоў, калі меў Вільню. Але в адносінах да Ягайлы, вялікакнязя літоўскага, такі прыём, такія дзеянні былі непрыемным сюрпрызам. Ад таго моманту і да канца жыцця Ягайла заставаўся смяротным ворагам тэўтонскага ордэна. Можна сказаць, што ў канцы 1382 года пачыналася дарога на Грунвальд. Вялікі князь рэзка адказаў на пісьмо хайсмайстра. У лісце пачатку студзеня 1383 году ён напісаў, што не верне ўцекачам ні Вітаўту, ні яго брату Таўцівілу, ні кавалка зямлі. Акрамя таго, насупраць нядаўняму яшчэ абяцанню аб перадачы крыжакам Жамойці, ён напісаў, што ён і брат Скіргайла маюць правы на Жамойць, бо нібыта все жамойты ім паддаліся. Акрамя таго, насупраць зноў жа свайму пісьмоваму абяцанню не ваяваць без згоды ордэнскага кіраўніцтва, Ягайла выступіў паходам супраць мазавецкага князя Януша і вярнуў падляшскія гарады, захопленыя тым падчас калатнечы ў Літве. Хохмайстер не мог ігнараваць важнейшыя для ордэна справы Жамойці і прапанаваў новую асабістую сустрэчу з Ягайлам на востраве ракі Дубіса. Яна была прызначаная на красавік, але потым перанесена на ліпень 1383 года. Аднак яна ўвогуле не адбылася, хоць абодва бакі прыбылі на месца сустрэчы. І Цёльнер, магістр, і Ягайла прывялі з сабой войска. Гэта добры паказчык ступеню даверу паміж нядаўнімі партнёрамі. Ягайла спачатку выслаў Скіргайлу да крыжакоў, той вярнуўся з вялікім маршалам Валенрода, і ўжо маршал перадаў Ягайлу ж прапанову магістра на асабістае спатканне. Ягайла 2 разы перабіваў маршал у часе яго прамовы, а потым заявіў, што не паедзе, бо, маўляў, ягоныя спадарожнікі супраць, як быццам вялікаму князю хто-небудзь мог што-небудзь указваць. Адмова ад сустрэчы азначала канец саюзу, ордэн аб'явіў Ягайлу вайну. Менавіта ў гэты час, напэўна, ў гэты час Ягайлы наспела рашэнне памяняць стратэгічны кірунак палітыкі падчас збліжэння са стратэгічным ворагам тэўтонскага ордэна
Польшай. Магчыма, першай весткай, першым сігналам такога збліжэння быў прывілей Ягайлы люблінскім купцам і зафіксаваны крыніцамі побыт люблінскіх купцоў у Вільні ў красавіку 1383 года.